ізноў сёння свята ў нашай хаце. Стары Новы год на календары. З чарговым новым жыццёвым адрэзкам, сябры. Прыгожым, удалым, спрыяльным, багатым, насычаным, весёлым, хочацца верыць бесклапотным, паспяховым, цікавым, шчаслівым і, галоўнае, здаровым. І калі ласка, не турбуйцеся пра яго музычнае афармленне. Яно будзе са знакам якасці. Пра гэта паклапаціўся я, Дмітрый Карась. Абяцаю вам, яно вельмі спадабаецца. А ўсё чаму? А ўсё таму, што ў эфіры «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Прывітанне, меламаны! Ну што, пачнём святкаваць? Чую, як грымнула. Пачнём! Ну дык і пачнём з пералічэння тых, хто застаўся без навагодняга падарунка ад гледачоў. Па другіх адрасах адпраўляліся падарункі, пад іншымі ёлкамі складзіраваліся. Згодны, непрыемна, але папраўна. Так што з надзеяй на абавязковую хуткую сустрэчу абвяшчаю тых, каму з намі сёння не па дарожцы. Гурт «Хайна». До сустрэчы! Арт-гурт «Багач». Усяго найлепшага. Поехал Ясю з дому жаніцца, прыляцеў галуб, ажывіўшыся. Прыехаў Ясю, ажаніўшыся. Стрэла мамачка з паўдарожачкі сваяго сынка салодкім вінцом, сваяго сынка салодкім вінцом, а нявестачку ты загрудачкай. Ой, дай-дай-дай, дай, ой, дай-дай-дай, ой, дай-дай-дай, Па-за нашай гульнёй і Марына Васілеўская. Ой, ля-лё, рана, масленка, масленка. А з-пад моста ластаўка, ластаўка. Ой, ля-лё, рана, ластаўка, ластаўка. Сядзіць яна высока, высока. Ой, ля-лё, рана, высока, высока. Бачыць яна далёка, далёка. Ой, ля-лё, рана, далёка, далёка. Гурт «Дискавокс» таксама ў чорным спісе.
розу ламає, хто йде не минає, розу ламає, да хора да мужиці, хто жінки немає. А в полі береза, береза білая, береза, а в полі кудрава, береза білая, а в полі береза, береза білая, береза, а в полі кудрава. Вийду за ворот, да за хороший муж, Жека молодеет, за хороший муж, Жека молодеет, да за недобрым мужем звичайка марніє. Як на нашій вулиці, як на нашій вулиці. Лера Зверова, тримайся. Хлопці, розбойці, усі хлопці, розбойці. Усі хлопці, розбойці, усі хлопці, розбойці. Вбили жабу на колодці, вбили жабу на колодці. Забили, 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 ого. Сябры, вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы у нашай афіцыйнай групе ВКонтакце і зноў наталяецеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе і на сайце www.3belarus.by у раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не болей за 5 кампазіцый. З непрыемнай задачай разабраўся і зараз з задавальненнем засяроджу вашу увагу на тых, хто урываецца ў наш лонг-ліст з гарачым жаданнем застацца тут назаўсёды. Сябры, сезон падарункаў не скончыўся. Зрабіце прыемнае новабранцам, не скупіцеся на галасы для іх. Каб даў Божачка нам каляды стрэць, эй, каляда, калядзіца, нам каляды стрэць, свята вечара, эй, каляда, калядзіца. Каб даў Божачка нам каляды стрэць, эй, каляда, калядзіца, эй, каляда, калядзіца. Каб даў Божачка нам каляды стрэць, эй, каляда, калядзіца, эй, каляда, калядзіца. Як пайшлі бы мы, дзе гуслі гудуць, эй, каляда, калядзіца, дзе скрыпкі граюць, а дзеўкі скачуць, эй, каляда, калядзіца. Каб даў Божачка нам каляды стрэць, эй, каляда, калядзіца, эй, каляда, калядзіца. Каб даў Божачка нам каляды стрэць, эй, каляда, калядзіца, эй, каляда, калядзіца. Дзе разжыта праз даліну, сцежка пад каліну, сцежка пад каліну. Любі хлопець дзяўчыноньку, як мама дзядзіну, як мама дзядзіну. Любіў яе, кахаў, сам жа дадумаю, сам жа дадумаю. Ой, ну што мне так рабіце, як я 10 маю, як я 10 маю.
друге в'яже, третє вишиває, а четверте беля миє, п'ятає качає, шосту люблю, сьому люблю, з восьмою жартую, аж дев'ятий вечір стаю, десяту целую, десяту целую. Христове, а другий же праздник святого Василя, Син Божий народився, а третій же праздник святий водохреща. Радуйся, ой, радуйся, земля, Син Божий народився.
Вось, навічкоў гасцінна сустрэлі і уважліва праслухалі і выступленні іх праглядзелі. Старажылы хіт-парада павінны быць напагатове. У новабранцаў ёсць усё неабходнае, каб паддаць пары ў хіт-парадны кіпень. Час пакажа, за каго найбольш актыўна і заўзята будуць галасаваць прыхільнікі. А мы гатовыя перайсці да ўжо вызначанай на тыдні цудоўнай дзесяткі. 10-е месца. Класнае, утульнае, для многіх зайздроснае. Што яшчэ можна сказаць? Ага, вот што. Спакойнае, цёплае, не пабаюся гэтага слова, пачэснае. Ведаеце, чаму я так першую з канца прыступку апяваю? А я скажу не саромеючыся. На 10-й прыступцы сёння размясціліся Дзмітрый Карась і Марыда. Віншую нас і вас, шаноўныя прыхільнікі. Давайте зараз усе разам сабярэмся і ўпрыгожым 9-ю прыступку так, каб вока радавалася і сэрца ад задавальнення пачашчана білася. З чаго б гэта, спытаецеся? Адказваю, каб у той, хто зараз на гэтую прыступку заступіць, настрой узняўся, а жаданне спяваць для ўсіх нас павялічылася. Сустракаем і вітаем. Жанет. Колосся в желтых завушничках переливаются, плывут. Заспеваем песню нашу, припомним наш девочий лёс. Своих батьков, свою сядибу, души не щебетания грёз. Давайте соберемся разом, одной семьёю за столом. И нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьёю за столом. И нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем.
Святочны музычны марафон працягваецца, перамяшчаемся на прыступку вышэй. Мы ўздымаемся, а вось Саша Нема здае ранейшыя пазіцыі. Так, з-за недапрацоўкі фанатаў Саша вымушаны крок назад зрабіць. З гэтай нагоды я вот што хачу сказаць у падтрымку артыста. Без падзенняў не бывае ўзлётаў, Аляксандр. Так што выходзь, Саша, на сцэну і запалі як след, нягледзячы на тое, што сёння ты толькі 8. Ніяк не атрымліваецца ўладкавацца і ўмацавацца на лідарскіх пазіцыях у Анатоля Длускага. Яго знаходжанне ў хіт-парадзе – гэта нешта накшталт барацьбы з бурлівымі магутнымі хвалямі. То наверх стыхія вынесе, то ўніз абрыне нечакана. Але ў нашай справе галоўнае застацца ў абойме. Анатолю Длускаму гэта ўдаецца. Сёння ён 7. Женился старый дед, узел девку 20 лет. Ой да-да, ой да-да. Стали класться яны спать, а старого не видать. Ой да-да, ой да-да. Отзывается он с печи, я погрею свои плечи. Ой да-да, ой да-да. Погрел плечи, погрел спину, яна вышла на хвилину. Ой да-да, ой да-да. Погрел плечи, погрел спину, яна вышла на хвилину. Ой да-да, ой да-да. Ой, беда, беда, калежонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Ой, беда, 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 калежонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди.
толькі дзверы адчыніла, там чакае ўжо Даніла. Ой, да-да, ой, да-да. Цалаваліся на ганку, дзед на печы спаў да ранку. Ой, да-да, ой, да-да. Высцярнулі вам урок, каб не бралі вы дзявок. Ой, да-да, ой, да-да. Абярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой, да-да, ой, да-да. Абярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой, да-да, ой, да-да. Ой, бяда, бяда, калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, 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 калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, бяда, калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, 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 калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. На печы стары сядзі, на малодак не глядзі. На печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Не-не-не, не разыходзімся па вуглах, не шукаем месца, дзе прысесці можна. Усе застаюцца на танцпляцоўцы. Хіт-парадная дыскатэка ў разгары. Уздымаем рукі над галавой і дружнымі, гучнымі апладысментамі вітаем Валянціну Альшанскую. Нагадаю, толькі зараз танцы, а пасля актыўнае галасаванне. Зробім прыемныя любімай спявачцы. Аддамо ёй не толькі свае сэрцы, але і свае галасы. Валянціна Альшанская, 6-е место. у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы
Не магу разабрацца з харчовымі густамі Кірыла Ермакова. Усё ж, што яму больш падабаецца, каліна ці маліна? Давайте зараз яшчэ раз уважліва паслухаем спевака і прыгледзімся да яго уважліва. Кожны рух, кожны жэст могуць мець значэнне. У самай ціхай ночцы можа быць падказка. Кірыл, не прымушай нас чакаць цябе доўга. На сцэну. Сёння ты, дарэчы, 5-ы. Крочым далей, уздымаемся вышэй. 4-е месца. 4-е месца адно, а жадаючых яго заняць больш, чым дастаткова. Але, дзякуючы вам, неўтаймоўныя нашы гледачы, на ім уладкоўваецца Віталь Пракаповіч. А калі вы лічыце, што кумір ваш і большага дастойны, то дакажыце гэта дружным, актыўным, уражальным галасаваннем. Дзеўка жыта жала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала. У бяжалай крынічэнькі коніка пувала. Конік сівы воду піе, дороженьку чує, а Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А Бог знає, Бог ведає, де казак ночує. А ночує казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маті, кличе
кліча вечераті, прийшла яго родна маці, кліча вечераті. Ой, вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вечераць, ідзе дзяўчына міла. А я пайду вечераць, ідзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Не ломай ты, девка, ручок, бо поломишь кольца. Ты не имела медь, не будешь такого молодца. Ты не имела медь, не будешь такого молодца. Ты не имела медь, не будешь такого молодца. Бронзавы медаль, а дакладней бронзавыя медалі. Дастаюцца яны на гэтым тыдні тым, каму і на мінулым дасталіся. Гурту «Фолкор». Удзельнікі калектыву ўжо на працягу некалькіх тыдняў спрабуюць знайсці адказ на пытанне, ці было лета. І самі азадачыліся, і прыхільнікаў сваіх азадачылі. Вось так і імкнуцца ўсе разам загадку адгадаць. Зрабіць гэта пакуль не атрымліваецца, затое атрымліваецца лідарскія пазіцыі захаваць. А ў нашай справе гэта галоўнае. «Фолкор» у рэйтынгу 3. На гары Вярбіца, а на нашай сцэне Аня Зайцева. Напэўна, хвалявалася, думала, ці падорыць лёс магчымасць ізноў быць у ганаровым хіт-парадным шорт-лісце. Расслабся, Анечка, у цябе ўсё атрымалася.
ты по-ранейшаму у абойме. Хаця не, супакойвацца нельга. У нас тут, ведаеце, і вокам не паспееш міргнуць, як па-за нашым домам можаш аказацца. Таму, Анечка, не расслабляйся, выходь да сваіх паклоннікаў і радуй іх сваім выканальніцкім майстэрствам. Аня Зайцева, другое месца. Под горой корчомка, а у той корчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе, и мяне не вспоминае. Сястриця лепшу долю має, ти з нами гуляє, ти свою лепшу долю має, ти свою лепшу долю має. Воду попливу у човні, я до білої повні, я до білої повні, попливу у човні. Ну вось, дзявятка абвешчана, і нам ніхто і нішто не перашкаджае акунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. 10-е месца. Дмитрий Карась и Марыда. Жанет, 9-й радок. Колося в жовтих завушничках переливаються, пливуть. Саша Нема, 8-й. Женился старый дед, узел девку 20 лет. Анатоль Глузский сёння 7-й. Да. Стали класться яны спать, а старого не видать. Ой, да, ой, да. А у лесе грибы зародили. На 6-м месцы Валентина Альшанская. Девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили. Калина, малина. Кирилл Ермаков у рейтингу 5-й. Молодая манечка, что стоишь, думаешь. А у полі при дорозе Виталь Прокопович, 4-й. У бяжалой крыніченькі коніка пувала. Мати гулять не пускала. 3-е месца Фолкор. Не пускала, да каморай замыкала, а каморанці агенечко. На горе вербица, под горой корчомка, а у той корчомцы весь мой Аня род Зайцева, гуляє. Серебро. Весь мой род гуляє, і мяне вспоминає. І вось яно. Першае месца. Заняць найвышэйшую прыступку хіт-парада я запрашаю, не здзіўляйцеся, Вольгу Сацюк.
Так трымаць, прыхільнікі. Віншую, калега, выходь на сцэну, аддзяч сваіх паклоннікаў годным выступленнем. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.